Дзень добры, панове! Вёска Баркалабова. А знаходзіцца гэтая вёска Баркалабова у Быхаўскім раёне Магілёўскай вобласці. Былое Великое княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну дык што, паважанае панства, заглянем у гэтую вёсачку Баркалабова. Гэтыя вось мясціны, паважанае панства, былі заселены чалавекам так даўно, што нават аж не верыцца. Вось сведчаннем гэтым, значыць, з'яўляюцца вось археалагічныя помнікі, якія тут былі вось каля Днепра выяўленыя. І тут была знойдзена стаянка, значыць, яшчэ ранняга меазаліту, а гэта 8-10 тысячагоддзе яшчэ аж да нашай эры, уяўляеце? А тут на гэтым месцы было знойдзена селішча вось ранняга жалезнага веку, вось, селішча Кіеўскай Русі. І гэта ўсё сведчыць аб тым, што гісторыя Беларусі пачынаецца не з 17-го вось года, як нам казалі заўсёды, а сваімі каранямі ідзе далёка-далёка у глыбіню стагоддзяў. І калісь вось адсюль па Дняпры нашыя продкі на чаўнах шлі на Кіеў, адтуль у Чорнае мора. Уща земля затрагащется, белышками огонь распадется. Святый Михаил с неба сойдя, ущами гласную трубу трубя. Ущами гласную трубу трубить, ущих мертвых он разбудит. Уставайте, негрешные, уставайте, прогрешные. Негрешные хоть вещалятся, а грешные и так сильно плачут. Чому ж не вучили, як Богу служить? А ў 1654 годзе, паважаны, вось для старажытнага селішча на гэтую гару каля Днепра уз'ехаў, значыцца, ротмістр і дзесненскі стараста Баркулаб Іванович Корсак, які паходзіў са старажытнага беларускага роду Корсакаў. І вось прадстаўнік гэта старажытнага беларускага роду Корсакаў, ротмістр Баркулаб Іванович, пастаяў тут на гэтай гары на кані, агледзеў усё, значыцца, добра, і сказаў: хлопцы, тут на гэтай гары мы паставім замак, каб бараніць нашы ўсходнія межы ад навалы з усходу. Ну, Баркулаб Іванович вось даў загад будаваць на гэтым месцы, значыцца, замак на гары гэтай. Ну, а хлопцы, значыцца, ваяры яго сказалі да Баркулаба, значыцца: Баркулаб Іванович, і няхай гэты вось замак завецца у ваш гонар. Няхай будзе Баркулабаў замак, каб гэты замак ворагі баяліся так, як яны баяцца вас у баі. Ну, Баркулаб Іванович так паглядзеў на іх ды кажа: ну, хлопцы, што ж,
Я не супраць, няхай будзе так. Вось так, панове, з'явілася тут гэтая Баркулабава. Ну, а летапісцы ж, якія тут прысутнічалі пры гэтай ўсёй падзеі, тыя з гэтай гары, як кінуліся ўсе бягом, спатыкаючыся, падаючы, насы сабе разбіваючы, ну, каб хутчэй гэта ўсё запісаць у свае летапісы. І во што летапіс панове запісаў у колішніх кніжках. Вось паслухайце, тут у мяне ў чамадане ёсць. О, яго міласць пан Баркулаб Іванович Корсак, ротмістр і староста Десненскі, з ласкі гаспадара караля, вось за вялікія пачесныя заслугі, за смеласць, самахвярнасць і за нястомнасць у вайсковай і рыцарскай справе, у лесе глухім, на грунце лясным, ва ўрочышчы Брус, аб'явіўшы волю і даўшы прывілеі на 12 год людзям прыгожым, з паволі Божай, з благословення духавенства, замак под сваім іменем Баркулабаў у 1564 годзе заснаваў. Ось, паважаныя. Ну, ось замак, паважанае панства, да нашых дзён не захаваўся, а вёска Баркулабава існуе тут вось і па сённяшні дзень. Вось што значыць, паважанае панства, на добрым селішчы пабудавацца. Ой, девочка, двойра, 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 двойра. Співать люби, далі кукуруби, а гамельку дай собі, хто люби. Ой, девочка, двойра, двойра, двойра. Ой, девочка, двойра, двойра, двойра. Баркулаб Іванович Корсак, паважаны, гэта быў ваяр добры і славуты. Ён разам з Романам Хаткевічам не адзін замак заснавалі. Заснавалі замак яшчэ і у Десне, у Лепелі, у Чашніках. І месты гэтыя добрымі людзьмі пазасялялі. І наша айчына, наша бацькаўшчына горка плакала, калі памёр яе слаўны сын Баркулаб Корсак. Ён памёр праз 12 гадоў пасля таго, як заснаваў вось гэту вёску Баркалабава, а пахавалі слаўнага сына айчыны Баркалаба Корсака у Вільні, у праваслаўнай царкве Прачыстай Богородицы. У Баркалаба Івановича вось было две дачкі, Ева і Дока. Дык вось Еву ўзяў сабе за жонку князь Януш Чартарыйскі, а Доку ўзяў гэты вось крычаўскі староста Богдан Саламярэцкі. І вось за жонка, значыцца, Богдан Саламярэцкі і атрымаў вось Баркалабава сабе. Ну і Богдан Саламярэцкі, кажуць, быў такі праціўнік Брэсцкай уніі. І ён ва ўсім падтрымліваў праваслаўныя братствы. І Баркалабавым ператварыў вось у такі аплот праваслаўя. І тут было тады ўжо да яго дзве праваслаўныя царквы, а ён у 1594 годзе разам з жонкай ставіў тут яшчэ одну праваслаўную царкву святога Юрыя. Дзеці вось Богдана і Докі вось Саламярэцкіх былі які бацькі таксама шчырымі такімі праваслаўнымі, яны былі такія выхаваны ў праваслаўным духу, і яны ні за што, ні пры якіх умовах не згаджаліся пераходзіць у іншыя канфесіі ці мяняць веру. І вось іхні сын Богдан Богданович Саламярэцкі і Алена Богдановна, яны, параіўшыся паміж сабою, вырашаюць вось тут у Баркалабава заснаваць мужчынскі праваслаўны манастыр. І вось заснаваўшы гэты манастыр, яны дораць яму вось шмат сваіх вёсак, і манастыр гэты ў Баркалабава становіцца буйным цэнтрам апазіцыі уніяцтву на Беларусі. І вось кажа, што ў гэтым баркалабаўскім мужчынскім манастыры і хавалі пазней усіх князей
князёў саламярэцкіх. А яшчэ расказваюць, што менавіта тут, у гэтым праваслаўным мужчынскім манастыры святаром Фёдорам Філіповічам быў складзены знакаміты баркулабаўскі летапіс. Гістарычная даведка. Баркулабаўскі летапіс. Помнік беларускае летапісання пачатку 17 стагоддзя. Захаваўся ў адзіным спісе, так званым патрыяршым рукапісе 3-й чвэрці 17 стагоддзя, які зберагаецца ў дзяржаўным гістарычным музеі горада Масква. Летапіс пачынаецца са звестак пра сейм 1545 года ў Брэсце і пабудову ў 1526 годзе Магілёўска замка. Апісаны захоп Полацка Іванам Жахлівым. У баркулабаўскім летапісе змешчаны унікальныя звесткі па гісторыі ўсходняй Беларусі. Інфармацыя пра асобныя ваенна-гістарычныя падзеі з гісторыі беларускай культуры і праваслаўнай царквы, а таксама пра гістарычных асоб, у тым ліку і пра двух Ілжэдмітрыяў, пра ўзнікненне Баркалабава і іншы краязнаўчы і этнаграфічны матэрыял. Асноўнымі крыніцамі да баркулабаўскага летапіса паслужылі асабістыя назіранні і ўспаміны аўтара. Летапісец быў блізкі да народа і асвятляў з патрыятычных пазіцый. У прыватнасці ён асуджаў дзеянні запарожскіх казакоў, якія на Беларусі вялікую шкоду чынілі горш, чым злыя непрыяцелі. Усё гэта надае баркулабаўскаму летапісу рысы помніка гістарычна-мемуарнага жанру. Напісаны летапіс жывой беларускай мовай, вобразнай і каларытнай. Баркалабаўскі святар вось у свой летапіс ён пісаў тое, што бачыў на свае ўласныя вочы. Вось так ён напісаў, як пад канец 16 стагоддзя сюды пад Магілёў падышло маскоўскае войска. І давай, кажа, вось усе вёскі выразаць, значыцца, ды паліць. Ну, а тут у Баркалабава стаяў, кажа, наш ліцвінскі атрад. Ну, і хлопцы даведаліся аб гэтым адразу ганцоў, кажа, у Копысь, у Шкло, где таксама стаялі нашы ліцвінскія атрады, і пайшлі пад Магілёў. І, кажа, пагнали, адцеснілі і пабілі маскоўцаў. І столькі, кажа, іх там шмат пабілі, што аж Дняпро іхнімі трупамі загацілі. І загацілі так, што вось людзі не маглі ў Дняпры ваду браць ды піць, і рыбу з Дняпра не елі. Вельмі ж абураўся вось баркулабаўскі летапісец на казакаў Северына Налівайкі. Ён піша, што вось гэтыя казакі, яны дамы палілі, крамы рабавалі, месцічаў, баяраў, людзей пачцівых, як мужоў, і жанчын, і дзяцей усіх падрад забівалі. І кажа, што казакі гэтыя былі страшней любога лютага ворага. Шмат вось чаго цікавого ў баркалабаўскім летапісе, панове. Ёсць і пра гэтую вёсачку Баркалабава. Вось летапісец там піша, як сюды у госці да Богдана Саламярэцкага завітаў канцлер Великага княства Літоўскага, міласцівы пан Леў Сапега, разам з многімі вяльможнымі шляхетнымі панамі. Тут вось па гэтай вёсцы яны хадзілі, тут прагульваліся. Ну, карацей, шмат чаго цікавага адбывалася на тыя часы вось тут, у гэтай вёсцы Баркалабава. Да я адбілася ад роду, да як шэрая вудка, да як шэрая вудка, да не прыб'ёся худ. Буду я листы писать, да я до родины слати, да писала руками, посылала ветра. Да шукае мяне родя, да де сонейка узойдя, расобоеная упадя, да и родина не най. Да не знайшла родина, да знайшов соловейка, соловейка маленький, голосок твой тонень. Пасля Саламярэцкіх Баркулабаў атрапляе ў рукі вось да Богдана Сцяцкевіча. Ну, а як? Ну, вельмі проста. Богдан Сцяцкевіч узяў сабе за жонку дачку Богдана Саламярэцкага і ў пасаг за ёю атрымаў і вось гэтае святое
месца. Я вам скажу, что вось Богдан Стяцкевич, ён быў добры ваяр і шчыры праваслаўны вернік. І ён разам з жонкаю вось тут, у Баркалабова, заснавалі яшчэ і жаночы манастыр. І вось я вам скажу, паважанае панство, што Баркалабова гэта быў калісьці вось такі, адзін з культурных, рэлігійных цэнтраў Беларусі. Баркалабова гэта быў рэлігійны культурны цэнтр, але калі сюды ўвайшлі бальшавікі, тады пачалі тут усё знішчаць. І ў 1928 годзе жаночы Свято-Вознесенскі манастыр быў зачынены, шмат будынкаў было знішчана, а ў некаторых з іх размясціўся піянерскі лагер. А ў 1990-х годах і астатнія будынкі манастыра вось гэта Вознесенска былі ўсе зруйнаваны з зямлёй. І вось толькі нядаўна сюды зноў вярнуліся монахіні, і Свято-Вознесенскі жаночы манастыр адбудоўваецца наноў. Вось гэты абраз Маці Божай Баркалабаўскай. Ён патрапіў у манастыр сюды яшчэ ў сярэдзіне 17 стагоддзя. Па легендзе, вось, кажу, тады ішла вайна руска-польская, і рускія князі вярталіся з гэтай вайны праз гэты манастыр. І тут, вось, перад манастыром коні, кажуць, упалі на калені і далей не маглі ісці. І тады зразумелі, што Маці Божая не хоча пакідаць зямлю гэтую. І абраз пакінулі у Баркалабаўскім манастыры. І вось больш за 350 гадоў Маці Божая знаходзіцца тут. Правда, савецкім часам, калі сюды прыйшлі бальшавікі, то монахіні пачалі раздаваць вось святыні. І вось гэты цудадзейны абраз людзі хавалі дома па хатах, і ў дрывотні, і ў сень, абы такі не патрапіў у рукі да бальшавікоў, каб яны яго не спалілі. Ну, а пазней, ужо пасля Другой сусветнай вайны, абраз быў перададзены ў Быхаўскую царкву. Ён там знаходзіўся. А год назад Маці Божа Баркалабаўская вярнулася назад у свой Баркалабаўскі манастыр. І вось людзі прыходзяць сюды, моляцца гэтаму цудадзейнаму абразу і атрымліваюць ад яго дапамогу. Надежда моя, Богородице, приятелище сирых и странных представительнице, скорбящих радости, победимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою, Господь, помози мне, яко немощно,
Вось тут, паважанае панства, якраз на гэтым самым месцы стаяў манастырскі храм Іоанна Предтечы. І ў сутарэннях вось тут гэта храму, у склепах, якія тут яшчэ знаходзяцца, хавалі фундатараў Баркалабаўскага манастыра. Ды шмат хто тут быў пахаваны з высакародных шляхецкіх радоў. Вось пасля Сцяцкевічаў тут уладарылі шляхцічы палубінскія. Пасля амаль 2 стагоддзі Баркалабава належала сапегам, і шмат каго з гэтых высакародных радоў хавалі менавіта вось тут, у Баркалабаўскім манастыры. Але вось за савецкім часам гэта ўсё было знішчана. Адразу ж пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай у 1772 годзе Баркалабава трапляе ў кіпці двугаловага арла расійскай імперіі. Ну і на той час гэта ўжо было мястэчка. І тут у мястэчку быў манастыр, было 2 царквы, быў дом архірэя, 2 млыны, пражывала 465 жыхароў. І тут, дарэчы, на той час яшчэ знаходзілася і школа уніяцкая, базылянская. Дарэчы, вось гэты двухпавярховы будынак, это таксама вось будынак царкоўны. Вось у ім калісьці знаходзілася ўжо праваслаўная царкоўная школа. А ў канцы 19 стагоддзя, паважанае панства, у Баркалабу ўжо пражывала 605 чалавек. І тут было, значыцца, медзеплавільнае, лесапільнае прадпрыемства. А яшчэ, паважанае, тут была, значыцца, карчма, 7 крам. Ну і 2 разы на год праходзілі таршкі. А ўжо на самым пачатку 20-го стагоддзя, 1904 годзе, было вырашана ў Баркалабаве пабудаваць яшчэ адну праваслаўную царкву. Вось гэтую. І асвяцілі гэтую царкву ў гонар Казанскай Божай Маці. Але вось за савецкім часам, паважаныя, царкву гэту ўзялі і зачынілі, і ператварылі ў спартыўны зал. Але, дзякуй Богу, тыя часы вось мінулі, і царква ізноў вернутая вернікамі. І тут ідзе рэстаўрацыя. Дарэчы, гэта царква з'яўляецца помнікам архітэктуры псеўдарускага стылю. Мясцовыя жыхары расказваюць, што другая сусветная вайна Баркалабава зусім не кранула.
нягледзячы на тое, што побач Магілёў, Быхаў, дзе ішлі моцныя баі. Ну і кажуць, што падчас вайны палілі суседнія вёскі, забівалі людзей, а тут немцы такі на пачатку вайны праехалі на матацыклах, і больш, кажа, іх тут ніхто і не бачыў. І вось расказваюць яны яшчэ тое, што калі бальшавікі зачынілі жаночы манастыр, то тут быў старац адзін, які сказаў: хутка пачнецца вайна, але гэтае месца яна не кране. І ўсе людзі вераць у тое, што гэта менавіта Маці Божая, Баркалабаўская, апякуецца вось гэтым местам. І падчас вайны, гавораць, нагароды вось падалі бомбы, але цудам гэтыя бомбы не ўзрываліся. Вось як бальшавікі не спрабавалі даказаць нам, што Бога няма, і што мы ўсе пайшлі ад малпаў, як яны храмы не знішчалі, як яны не знішчалі святыя абразы, але ўсё паноў вяртаецца на свае месцы. І храмы адбудоўваюцца, і святыя абразы вяртаюцца на свае месцы, і цуды адбываюцца. І няхай вось у вашым сэрцы ніколі не знікае надзея, што цуд адбудзецца, і ўсё будзе добра. Як сказаў класік, на Беларусі Бог жыве, і няхай да веку жыве. Поспехаў, всё самае найлепшае. Да пабачэння!